можам толькі меркаваць, якой была Цэцылія Рыната Аўстрыйская, каралева Польшы і вялікая княгіня літоўская, уладарка бабруйскага староства, што памерла ў самым росквіце пасля няўдалага палявання. Але паспрабуем. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, не больш, бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя першая. Чым Бабруйск не дагадзіў каралеве? Гэта гісторыя з далёкіх часоў, калі Бабруйск уваходзіў у склад вялікага княства літоўскага, а валодала ім дачка імператара свяшчэннай рымскай імперыі. Звалі яе Цэцылія Рыната, і яна была малодшай у сям'і Фердынанда II і Марыі Ганны Баварскай. І акурат пра тое, як прынцэса з дома Габсбургаў стала гаспадыняй нашага горада, я раскажу. Але спачатку пазнаёмімся з Цэцыліяй Рынатай, паспрабуем уявіць, як яна выглядала. У гэтым дапамогуць партрэты каралевы, што дайшлі да нашых часоў. На самым раннім бачым сур'ёзную і важную рудавалосую дзяўчынку, год 5-6, з вялізнымі цёмнымі вачанятамі, што трымае ў руках кветку і апранутая ў чырвоную сукенку з высокім каўняром. Такое яе напісаў італьянец Джаванні П'етра де Поміс. На астатніх выявах дарослая Цэцылія Рыната. З палатна голландскага мастака Пітера Данкерса де Рый на нас пазірае сур'ёзная жанчына з хвалістымі валасамі, бледная, з даўгаватым носам і габсбургскімі вуснамі. Так называлі ніжнюю сківіцу, што выступала наперад, і была асаблівасцю гэтай манаршай сям'і цягам некалькіх стагоддзяў. Адзначу, што адметную знешнасць разам з безліччу усімагчымых хваробаў і высокай смертнасцю дзяцей Габсбургі атрымалі праз інцэст. Яны імкнуліся браць шлюбы паміж блізкімі сваякамі, каб захаваць кантроль над еўрапейскімі краінамі ў адной сям'і. Напрыклад, бацькі Рынаты Цэцыліі былі стрыечнымі сястрой і братам, а сама прынцэса таксама мусіла выйсці замуж за свайго кузэна. Дзякуючы ўладзе, якую мелі Габсбургі, яны доўгі час спраўна пастаўлялі монархаў у каралеўствы ад Чэхіі да Мексікі. А вось якой была Цэцылія Рыната па характары, можам меркаваць па звестках з яе жыцця. Нарадзілася дзяўчынка ў 1611 годзе ў Аўстрыі. Яна атрымала строгае каталіцкае выхаванне ў езуітаў. А іначай быць не магло, або хоць ты і блакітнай крыві, але дзяўчынка. Яе з маленства вучылі паслухмянасці і доўгу. Гэта значыць выйсці замуж у інтарэсах імперыі і нарадзіць дзяцей. Будучая каралева была набожнай, але пры гэтым, як адзначаюць сучаснікі, жыццялюбная і мела востры розум. Цікавілася мастацтвам, ведала акрамя роднай нямецкай, італьянскую, лацінскую мовы. Брала ўдзел у тэатральных пастаноўках. У нейкім сэнсе ёй пашчасціла, бо замуж па дамове дзяўчыну аддалі толькі ў 26 год. І гэта ў часы, калі дзяўчатак часта сваталі ў 14-16. Таму ўзрост Рынаты Цэцыліі на момант шлюбу лічыўся немаладым. Але жаніху Уладзіславу IV Вазу на момант яго першага шлюбу на агул было 42 гады. Нагадаю, невесцю ён даводзіўся кузэнам па лініі маці. Уладзіслаў, калі меркаваць па тых жа партрэтах, нагадваў кіношнага піяку Партоса. А на безбародых выявах з юнацтва можна заўважыць тыя самыя манаршыя габсбургскія вусны. Жаніх нават не прыехаў на заручыны. Замест яго на іх прысутнічаў брат Ян Казімір. Дарэчы, гісторыя паўтарылася і ў час другога шлюбу Уладзіслава з францужанкай Марыяй Луізай де Ганзага. На заручынах яго зноў прадстаўляў Ян Казімір, а пасля яго смерці яшчэ і ажаніўся з удавой. Вось такія былі цікавыя норавы. Гісторыкі шмат пішуць пра тое, што пасля сустрэчы з мужам у Кракаве маладая жонка прыйшлася яму не да густу. Ён быў спрактыкаваны ў гмурных справах, ад юнацтва меў шмат разняволеных пышнацелых каханак, а чапурыстая, хударлявая аўстрыйка яго не вабіла. Да таго ж у манарха працяглы час ужо была фаварытка, народжаная ў Львове Ядвіга Лужкоўска, якая мела ад яго сына, Уладзіслава Канстанціна. Байструк пражыў адносна доўгае, у параўнанні з законнымі дзецьмі, жыццё – 63 гады. Па некаторых звестках, пасля другой цяжарнасці і адвіжку па патрабаванні Цэцыліі Рынаты Уладзіслаў аддаў замуж, але працягваў наведваць каханку і нават памёр на яе руках. Сама ж Лужкоўска жыла мала, усяго 32 гады.
Але вернемся да нашай галоўнай гераіні. У якасці пасагу Цэцылія Рыната атрымала княства Апольскае і Раціборскае, а Ўладзіслаў мусіў гарантаваць жонцы асаблівыя правы і свабоды. Што праўда, яе брат Фердынанд III пасля смерці бацькі адмовіўся цалкам выдаць пасаг сястры, чым моцна раззлаваў Уладзіслава, які часта папракаў гэтым Цэцылію. Ад Уладзіслава ж Цэцылія Рыната атрымала ў якасці шлюбнага падарунка карэту, абкладзеную золатам і срэбрам. У астатнім ён надаваў мала ўвагі маладой, акрамя рэдкіх рандаву ў ложку дзеля зачацця. І яна выканала місію, зацяжарыла ажно 3 разы. Сучаснікі кажуць, што прыдворныя шанавалі каралеву, якая шмат займалася дабрачыннасцю і нават заступалася за тых, хто меў патрэбу перад мужам, але ў палітыку надта не ўмешвалася. Таксама Цэцылія мела вельмі прыязныя стасункі з сястрой Уладзіслава Ганнай Кацярынай, ды абодвума яго братамі Янам Казімірам і Карлем Фердынандам. Нагадаю, што ўсе яны даводзіліся ёй кузэнамі. У 1639 годзе Цэцылія Рыната атрымала ва ўласнае валоданне бабруйскае староства, цэнтрам якога і быў наш горад, а ў тыя часы ён меў статус мястэчка. Згодна з перапісам 1620 года ў Бабруйску было 409 дамоў, 75 крам, млын, касцёл, замак. Жыхары ў асноўным займаліся рамесніцтвам і гандлем. У 1626 годзе ён быў абнесены земляным валам з драўляным плотам і 5 брамамі. У 1639 годзе, перад тым як перадаць староства жонцы, Уладзіслаў IV надаў Бабруйску права ладзіць кірмашы і пацвердзіў ранейшыя прывілеі. І вось тут пачынаецца сапраўды містычная гісторыя. Замест таго, каб узбагачаць ужо існуючы Бабруйск, каралева вырашае спрыяць развіццю гандлю і рамёстваў у Слабадзе, у сённяшнім Светлагорскім раёне, каб пасля пабудаваць на яе месцы заможны горад, ды назваць яго ў гонар старэйшага сына Казімір. Слабада значыць свабода, і яе жыхары мелі магчымасць карыстацца выгодамі вольнай эканамічнай зоны. Каралёва Слабада развівалася хутка і паспяхова, і неўзабаве атрымала гарадскія правы, назву Казімір, а пасля і прывілей з магдэбургскім правам, гербам і самакіраваннем. Бабруйск нічога падобнага не меў, затое меў усе шансы стаць глухой вёскай ці знікнуць, бо мясцовыя майстры ды гандляры хацелі жыць у больш перспектыўным і квітнеючым Казіміры. Цэцылія Рыната паказала сябе як мудрая таленавітая бізнэсоўка, але чаму і так не даспадобы прыйшоўся Бабруйск? Мы можам толькі меркаваць. Магчыма, разумнай ды адукаванай жанчыне было важна прадэманстраваць, што яна сама з нуля можа стварыць нешта паспяховае, без кінутых братам ды мужам костак пад ногі ёй, каралеве, якая мусіла валодаць шматлікімі землямі, у том ліку абяцанымі яе бацькам у якасці пасагу. А Бабруйск нагадваў пра гэтыя межы, у якія яна была змешчана і як жанчына, і як нелюбімая жонка. Але Казімір праіснаваў усяго 8 год, па некаторых звестках 12, да быў дашчэнту знішчаны ў час вайны Рэчы Паспалітай з Масковіяй. На яго месцы цяпер невялікая вёска з назвай Каралёва Слабада-2. З 2006 года там праводзяцца раскопкі, і паміж іншым былі знойдзеныя падмуркавыя камяні з крыжамі, як мяркуецца ад ратушы. Цэцылія Рыната не застала пагібель свайго паспяховага бізнес-праекта. Адпакутваўшы смерць другой дачкі, Марыі Ганны Ізабелы, якая пражыла ўсяго некалькі месяцаў, у 1644 годзе каралева была цяжарнай 3-й раз. Яна вельмі любіла паляванне і на адным з іх атрымала фатальную траўму, калі напалохалася ўзнятых сабакамі мядзведзяў, да ўдарылася жыватом аб сані. Памерлае ў чэраве дзіця справакавала заражэнне арганізма, і на наступны дзень пасля выкідку Цэцылія памерла ў Вільні, але пахавалі яе ў Вавельскім саборы ў Кракаве. Старэйшы сын каралевы Жыгімонт Казімір перажыў маці ўсяго на 3 гады і памёр ва ўзросце 7 год. Хутчэй за ўсё на непрацяглае жыцці каралеўскіх дзяцей паўплывала надта блізкае сваяцтва бацькоў, і з часам уся дынастыя Габсбургаў літаральна вырадзілася. Сучаснікі сведчаць, што кароль Уладзіслаў балюча перанёс смерць жонкі. Тым не менш, ён зноў жаніўся праз 2 гады, але законных нашчадкаў так і не пакінуў. А што Бабруйск?
Як і горад Казімір, ён быў цалкам спалены ў 13гадовую вайну паміж Рэччу Паспалітай і Масковіяй. Пра гэта сведчыць ліст Івана Залатарэнкі, гетмана запарожскага войска, што служыў маскоўскаму цару Алексею Міхайлавічу. А тыя гарады, которые нам шкоды чынілі, Бабруйск і Каралёва Слабада, сужаны і пад меч пушчаны. І гэта не было метафарай. Маскоўскія найміты сапраўды забілі 70% бабруйцаў. Зруйнаваны горад давялося літаральна адбудоўваць з нічога. І па ўсім, відаць, магія гэтага месца зноў спрацавала, бо Бабруйск паўстаў, каб дажыць да нашых часоў.